Вітаю, шановнае спадарства. Час на аб'ектыў. Галоўныя падзеі дня ў Беларусі і свеце. Мяне завуць Вітаў Ціўчык. Сардэчна запрашаю. Шэсце на дзяды. Сотні чалавек прыйшлі ў Курапаты. Это наша узнёслая беларуская традыцыя шанавання сышоўшых пакаленняў. Берасце. Праціўнікаў заводу не пускаюць на выбары, пратэсты працягваюцца. Власти боятся, и снятие мороза вообще выходит за рамки приличия. Не мясам адзіным. Якасна прадугледжвае адмову не толькі ад мяса, але ад любых прадуктаў жывёльнага паходжання. Малака, яек і нават скурной вопраткі. Як есці смачна, жывучы ў вечным посце. 32 год запар мінчукі выходзяць на дзяды шэсцем у Курапаты. Месца, дзе ў 30-е гады НКВД масава расстрэльваў нашых землякоў. Сёлета на жалобным шэсці гучалі і антыкрамлёўскія лозунгі. Бо, як сказаў адзін з удзельнікаў, Курапаты якраз і былі вынікам тагачаснай інтэграцыі з Расіяй. Акцыя была санкцыянаваная ўладамі, але без затрыманняў сёння не абышлося. Вольга Старасціна. Живи, земля родимая, адзіная любимая. Жыццё на зямлі радзімай нам далі продкі, якіх беларусы традыцыйна ўшаноўваюць на восеньскія дзяды. Гэта дзень, калі ў думках злучаюцца ўсе пакаленні. Разам аддаць даніну павагі тым, хто будаваў беларускую нацыю, пакліканае традыцыйнае шэсце на дзяды. 30 гадоў таму нацыянальны рух пачаўся менавіта з шэсця на дзяды. Хаця б з гэтай прычыны варта кожны год на дзяды выходзіць. Менавіта гэтак робіць сям'я жыхаркі Мінску Ніны Філіпавай. Потому что это наша история, наша память, наши продки. Мы из них выходим и далее идем, и передавать будем это нашим детям. Потому что это важно, пройти всем разом. Хотя бы здесь, тут, как у нас была какая-то солидарность, якой белорусам нам вельми-вельми не хапае. З маленьким сыном з Полацку на шэсце ў сталіцу прыехаў Іван Пранік. То есть я сюда прихожу, чтобы сказать, что для меня важен этот день, день памяти репрессий, поэтому мы идем в Курапаты. Акрамя ўшаноўвання продкаў ёсць і яшчэ адна прычына, якая лучыць удзельнікаў шэсця. Пройти под своими флагами, которые были у нас, бело-червоно-белые. Я считаю, что такие акции нужны в нынешнем обществе. Сёлета сталічнымі вуліцамі пад бел-чырвона-белымі сцягамі, крыжамі ды транспарантамі, а таксама пад пільным наглядам людзей у цывільным прайшлі каля 250 чалавек. Вы поглядите, сколько людей пришло в этой ситуации. Это великая подяка этим людям. Я вельми усцешены, что и в минулом году, и сёлета, и позалетась приходят люди, не глядячи на все вот это недобрые посылы з боку державы. Пасля таго, як калона прыйшла ў Курапаты, распачаўся мітынг. Яго ўдзельнікі ўшанавалі памяць тысяч беларусаў, ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў. На мітынгу, акрамя традыцыйных воклічаў, гучалі і вострыя словы пратэсту супраць інтэграцыі з Расіяй. Галоўная пагроза ідзе нашай незалежнасць, а значыць, магчымасці новых курапатаў. За сённяшнюю санкцыянаваную акцыю ўлады паспрабавалі выставіць арганізатарам рахунак за міліцэйскае суправаджэнне. Платить не будем. Это антиконституцыйна и антизаконно. Что платить еще за то, чтобы ушановать память прийти этих невинно забитых людей. Мітынг скончыўся без эксцэсаў, але затрымалі удзельнікаў курапацкай варты. Сярод затрыманых кандыдат у дэпутаты Зміцер Казакевіч, а таксама актывісты Валер Рабцаў, Дзеніс і Максім Урбановічы і Ларыён Трусаў, Віталь Трагубаў. Вольга Старасціна, Белсад. Як паведамляюць удзельнікі курапацкай варты, старшыню маладога фронту Дзяніса Урбановіча з бараўлянскага раўс павезлі на хуткай у шпіталь. І Ларыёна Трусава, як непаўнагадовага, адпусцілі. Рэшта затрыманых застаецца ў пастарунку. Вызвалены актывіст маладога фронту звярнуўся да лекараў. Паводле яго сведчанняў, міліцыянты ў бусе збівалі нагамі затрыманых. І да іншай тэмы. На лета праезд для пасажыраў у Менску падаражэе. Прынамсі, гэта вынікае з праекту бюджэту краіны на наступны год, які апублікавала Ганна Канапацкая.
У дакуменце вызначана, што дзяржава будзе выдаткоўваць менш грошай на транспарт у сталіцы, а значыць, больш плаціць давядзецца непасрэдна пасажырам. Такім чынам, датацыі на грамадскі транспарт знізяцца больш як на 22,5 мільёны рублёў. Найбольш зменшыцца субсідаванне метро, прыкладна ў 2,5 разы. Між тым азначаецца, што субсідаванне транспарту па-за межамі сталіцы не зменіцца. Праект закону аб бюджэце на 2020 год маюць разгледзець да заканчэння паўнамоцтваў дзейных дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў. Больш за 200 чалавек сабраліся сёння на пікет супраць акумулятарнага заводу iPower у Берасці. Мясцовыя ўлады ўжо знялі з выбараў адзінага зарэгістраванага праціўніка заводу, абвесціўшы запланаваны пікет незаконным, а потым арганізавалі на месцы запланаванай сустрэчы свята МНС. Падрабязней Кірыл Смяглікаў. Аб правядзенні мітынгу супраць акумулятарнага заводу ў межах перадвыбарчага пікету Владзіміра Мароза ў Берасці было вядома яшчэ на мінулым тыдні. Аднак напярэдадні мясцовая акруговая камісія зняла адзінага зарэгістраванага кандыдата ў дэпутаты ад праціўнікаў заводу. А гарадскія ўлады нават зладзілі свята працаўнікоў МНС на месцы планаванага мітынгу. Что у вас за свято тут адбываецца? Давайте поаплодируем нашим участникам. Комментариев не даю. Пабавіцца вакол ратавальнай тэхнікі весела. Толькі праблемаў у выбараў і акумулятарнага заводу не развяжаш. Власти боятся, и снятие Мороза вообще выходит за рамки приличия, потому что явно незаконное, необоснованное. После решения именно избирательной комиссии на сайте исполкома появилась информация, что я якобы не депутат, и именно акцентированное внимание, что заявленного митинга 3 числа не состоится, и если он будет проведен, это будет расцениваться как незаконное массовое мероприятие. И будут привлекать. Аднак прыцягваць актывістаў не атрымалася. Мітынг выратавалі кандыдаты ў дэпутаты ад беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Ігор Маслоўскі і Ганна Канюс. Яны запрасілі праціўнікаў заводу да Палацу культуры прафсаюзаў на ўласны пікет. Мы проявляем солидарность с усімі прихильниками, кто за здоровое навакольное асяроддзе. Это частка нашей программы у целым социал-демократов белорусских, да и мировых сусветных социал-демократов. БСДП грамада таксама ўжо прапанавала перапрафіляваць акумулятарны завод пад іншыя патрэбы. Тым больш, што афіцыйна iPower не запушчаны. Толькі, відаць, не ўся вертыкаль улады ў курсе. Заявление в официальном письме Креца, заместителя председателя облсполкома, вообще повергло в шок меня. То ли он в оппозицию президенту пришел, то ли он вообще не знает вопрос. Он написал, что данный завод – действующее предприятие. І гэта пры тым, што экалагічная экспертыза не падпісаная. Александр Лукашенко ў верасні асабіста паабяцаў пракантраляваць правядзенне экалагічнай экспертызы, без якой запуск заводу немагчымы. Праўда, праз месяц пра самых незадаволеных кіраўнік краіны выказваўся ўжо инакш. Смотрите, у вас некоторые аккумуляторщики, это начнется предвыборная кампания, вы поймете, почему они гвалтовали. Они все выдвинулись кандидатами в депутаты. То есть им пофиг этот аккумуляторный завод. Они завтра готовы свинтить в Минске. А ў Менску палата прадстаўнікоў і багата палітычных рухаў, якія могуць і падтрымаць новых лідараў. І таму новыя акторы на старой і звыклай палітычнай сцэне ў сталіцы не патрэбныя, мяркуе адмысловец. Асабліва цяпер, калі уладаў нашмат больш хвалююць дачыненні з Масквою, чым унутраныя палітычныя працэсы. И вот уже целый год мы имеем неопределенность, и никто сегодня не может сказать, чем все это закончится. А закончиться может для Беларуси потерями сотен и сотен миллионов долларов. И это накануне главного мероприятия, которое считается электоральным, это так называемые выборы президентские. И вот поведение нынешней власти и более такое суровый, что ли, подход и отсеивание оппозиционных кандидатов в этой связи кажутся совершенно логичными. Акрамя берасційскіх лідараў пратэсту не былі нават зарэгістраваныя ў якасці кандыдатаў дзейныя апозіцыйныя дэпутаткі Палаты прадстаўнікоў і шэраг найбольш вядомых дэмакратычных палітыкаў і актывістаў. Кірыл Смяглікаў, Белсат. Тым часам за мяжой хапае гарачых навінаў. Прарасійскія сепаратысты працягваюць абстрэльваць пазіцыі ўкраінскіх вайскоўцаў.
Пра тое, як ажыццяўляецца замірэнне і развод войскаў на Донбасе на практыцы, ды пра іншыя падзеі замежжа распавядзе Ян Вярбіцкі. Нягледзячы на абвяшчэнне рэжыму цішыні да разводу войскаў, Кіеў вінаваціць сепаратыстаў у шматразовых 15 выпадкаў абстрэлах украінскіх вайскоўцаў. 2 чалавекі пацярпелі. Мы чакаем, пакуль яны сябе праявяць. Калі яны адыдуць, усё будзе добра. Калі яны паспрабуюць заняць нашыя пазіцыі, мы таксама не сядзім на месцы, мы не спім. Мы прымаем змены літаральна 5 хвілінаў, і мы зноў займаем свае рубяжы і далей будзем бараніцца. На мінулым тыдні украінскія сілы і прарасійскія сепаратысты пачалі паэтапны вывад войскаў з лініі размежавання ў межах мерапрыемстваў дзеля спынення канфлікту. Паводле ААН, ад пачатку вайны на Донбасе ў 2014 годзе былі забітыя больш за 3000 мірных грамадзянаў. Надзвычайнае становішча ў сталіцы Індыі Дэлі. Узровень забруджвання паветра дасягнуў пагражальнага ўзроўню. Праз кепскую бачнасць за смогу адмененыя больш за 30 авіярэйсаў. У горадзе і наваколлі забароненыя будаўнічыя працы і салюты, зачыненыя школы. Школьнікам і іхным бацькам раздалі больш за 5 мільёнаў рэспіратараў. Мы пакутуем ад удушша і кашлю. Мы думалі, што лёгкія дажджы палепшаць надвор'е, а ўзровень забруджвання знізіцца, але пакуль гэтага не адчуваецца. Прычынай рэзкага пагоршання экалагічнага становішча сталі сельскагаспадарчыя працы. Пасля збору ураджаю фермеры паляць іржышча. Апроч таго, сітуацыю пагаршаюць салюты, якія індыйцы запускаюць з нагоды Дыуалі, галоўнага індуісцкага свята. Ганконгскія паліцыянты зладзілі брутальны ператрус у гандлёвым цэнтры ў адказ на антыдзяржаўныя пратэсты. Учора пратэстоўцы падпалілі ўваходы ў станцыю метро, пашкодзілі некалькі крамаў і офіс кітайскага дзяржаўнага інфармацыйнага агенцтва Сіньхуа. У адказ сілавікі выкарыстоўвалі слезацечны газ, больш за 200 чалавек былі затрыманыя. Пратэсты ў адмысловым адміністрацыйным раёне працягваюцца з сярэдзіны вясны. Пратэстоўцы патрабуюць рэформаў дзеля пашырэння аўтаноміі рэгіёну і правесці расследаванне ў дачыненні сілавікоў, якія бралі ўдзел у жорсткіх разгонах дэманстрацыяў. Ян Вярбіцкі, Белсат. Котлеты з пшаніцы, мармелад з цыбулі. Не, гэта не прадукцыя савецкіх заводаў з барадатых анекдотаў. Гэта альтэрнатыва харчам жывёльнага паходжання. 1 лістапада ў свеце адзначалі дзень вегана, а сёння ў беларускай сталіцы зладзілі адмысловы фэст, прысвечаны спажыванню без шкоды для жывёлінаў. Туды завітала і мая калега Ксенія Тарасевіч. Соевые бургеры, хендмейд кірмаш, майстар-классы і лекцыі. Сёння сталічная прастора корпус прывітала Minsk World Vegan Day. Мы дазнаемся, чым веганства адрозніваецца ад вегетарыянства, наколькі смачная веганская ежа і чаму людзі адмаўляюцца ад прадуктаў жывёльнага паходжання. Уся пляцоўка фестывалю ператварылася ў адзін вялікі кірмаш. Тут можна набыць ці не ўсе веганскія прысмакі, ад фалафелю і хумусу да нават веганскіх бургераў. Давайте даведаемся, з чаго ж яны робяцца. Распавядзіце, калі ласка, з чаго вы робіце ваши бургеры? Здравствуйте. Например, Greenwich – это наш самый маленький лаконичный бургер. Мы его делаем из пшеничной котлеты. Там будет еще шпинатный кетчуп и свежие овощи. И булочки из дрожжевого теста. Пакаштуем веганский бургер. Ведаеце, насамрэч даволі смачна, даволі сакавітая котлета, салатка файна пасуе. Рекомендую. Веганство прадугледжвае адмову не толькі ад мяса, але ад любых прадуктаў жывёльнага паходжання. Малака, яек, мёду, любой скурной вопраткі. Яно прадугледжвае таксама этычнае стаўленне як да жывёлаў, так і да навакольнага асяроддзя. Але ці адныя толькі веганы сабраліся на веганскім фестывалі. Я сама уже более 1,5 лет придерживаюсь этого движения. Вот хочу приобщить сына. Мы как бы сами тоже веганы, но и такое мероприятие попросить было просто нельзя. Веганство я не практикую, а сосиску попробовал, очень вкусная. Апроч ежы на кірмашы можна знайсці і больш экстрэмальныя забавы. Напрыклад, зрабіць этычную татуіроўку. Што гэта такое? Зараз мы даведаемся у Алены Алёнавай, тату-майстрыцы. Алена, вітаю вас. Расскажите, калі ласка, что такое этычная татуировка? Этичная татуировка – это татуировка без использования красок, в которые входят компоненты животного происхождения и краски, которые испытываются на животных. Менавіта гэта адбываецца зараз са спадарняй Анастасіяй. Скажите, калі ласка, что значит ваша татуировка? Моя татуировка значит мантру Ом и лотос. Это с индийской философии. Это сила вечности, либо звук, от которого все произошло.
World Vegan Day у Менску праходзіць ужо другі раз і прытэрмінаваны да міжнароднага дня веганства. Арганізатары не выключаюць, што правядуць імпрэзу і на лета. Ксенія Тарасевіч, Белсад. Спадарства. Больш інфармацыі знойдзеце на нашым сайце belsat.eu. Наперадзе вас чакае прагноз надвор'я, а адразу пасля яго глядзіце праграму «Лабірынты». Сёння ў ёй будзе пра складанае і неадназначнае, але поўнае змаганне жыццё нашай славутай акторкі Паўліны Мядзёлкі. Я ж, Вітаў Ціўчык, з вамі развітваюся і зычу ўдалага працоўнага тыдня.